Сёння ў Гомельскім раёне ўрачыста адкрылі яшчэ адзін яслі-сад. Прыемная падзея адбылася на тэрыторыі Чонкаўскага сельскага выканаўчага камітэта. Гэта вельмі неабходны для населенага пункта сацыяльны аб'ект. Колькасць непаўналетніх, якія тут пражываюць, пастаянна павялічваецца, пры тым, што на наступны год у Чонках запланавана ўзвядзенне новага мікрараёна. Удзельнікамі сённяшніх урачыстасцяў сталі нашы карэспандэнты. Увогуле яслі-сад у Чонках быў і раней, але яго праектная магутнасць на 64 месцы праблему не вырашала. Кожную раніцу бацькі былі вымушаны весці дзяцей у дашкольныя установы Гомеля. І хоць да граніцы горада ўсяго 3 кіламетры, нязручнасцяў такія штодзённыя паездкі стваралі шмат. Новы сад, очень все новае, красивае. Мы в Чонкаўскі сад в стары хадзілі, первая дочка, а сейчас сын пойдет в новы. Мы попали, очень рады, рядом с домом. Хорошае месца, сосны, прырода. Рашэнне аб рэканструкцыі спальнага корпуса аздараўленчага лагера «Чонкаўскі бор» пад будынак дзіцячага сада было прынятае ў 2018-м. На рэалізацыю праекта накіравалі каля 1 500 000 рублёў. Новы дзіцячы сад адпавядае ўсім патрабаванням бяспекі, аснашчаны самым сучасным абсталяваннем і сродкамі навучання. Усе запланаваныя работы будаўнікі выканалі за 9 месяцаў. З улікам усяго, што неабходна было зрабіць, гэта сціплыя тэрміны. Фактычна было перадзелана ўсё, асталася лишь каркас, несущие стены от кровли, инженерной инфраструктуры, внутренней отделки и внешних убранств было все переделано. Подчас урочистого открытия от имя Гомельского облвыканкама установе уручается сертификат на набыцё автобуса. Недзе з верасня будзе организованы централизованы подвоз дзяцей у сад ясли. Новая установа уже отрымала свое уласное имя – Вяселка Град. У недалекой перспективе он сапраўды стане дзіцячым городком, бо по сутности будынок, які открылся зараз, только першая чарга. На наступный год запланована реконструкция яшчэ двух будынкаў аздараўленчага лагера, што дазволіць павялічыць колькасць месцаў у новай установе амаль да 200. Гэта поўнасцю задаволіць патрэбы мясцовага насельніцтва. В течение недели мы доукомплектуем штат, и со следующей недели уже наши детки приходят на игровую площадку вместе с мамами, привыкают к детскому саду, проходят адаптационный период, и мы их принимаем, зачисляем как наших воспитанников. Олег Сенцюроў, Миколай Скінцян, Яўген Макеенко, телерадыёкампанія Гомель.